А уже так. пачынаем. Так, мы пачынаем нашу размову. Наша праграма, я напамінаю, называецца «Гарызонт падзей», і мы сёння працягваем наш такі серыю выпускаў, якая прысвечана нашаму савецкаму мінуламу і то, якім чынам яно ўплывае на нашу сучаснасць. І вось мы запрасілі Максіма Жбанкова, каб паразмаўляць, наколькі вось гэты сімвалічны ідэйны, скажем так, змест, ідэалагічны змест, наколькі яго можна манетызаваць, наколькі на гэтым можна зарабляць. І хацеў бы я пачаць... І ці варта на ім зарабляць. І я хацеў бы пачаць з такой маей вось такого моцнага ўспаміну з пачатку 90-х гадоў, калі вельмі шмат паказвалі вось гэтыя блашыныя рынкі, на якіх прадавалася абсалютна ўсё. Не толькі там гэтыя матрёшкі з выявай Гарбачова там і папярэдніх там камуністычных амуніцыі, гэтыя все самыя шапкі там з чырвонымі зорачкамі. Што мяне пакрыўдзіла асабліва заканула. Медалі і ардына, да. Нават была п'еса такую, Юры Шуцкі, здаецца, напісаў, Андрэй Шуцкі, даруйце, драматург, дзе ён менавіта там прыязджаў немец і купляў тыя ардына таго дзеда, які калісьці там яго страляў, і купіўшы гэты ардына, ён нібыта нівеліраваў тую перамогу, якая там 40-50 год таму адбылася. Цікава, што адразу вось ёсць вялікая колькасць там тых самых патрыятычных людзей, якія адразу вось гэтае гандляванне мінулым, гандляванне савецкім, яны ўспрымалі негатыўна, як такой продаж радзімы. Наколькі гэта адэкватнае стаўленне? Ну, па-першае, я хочу сказаць, што тыя, каго крыўдзіць распродаж савецкага, напэўна, тым самым пазначаюць сваю абсалютную залежнасць ад таго самага савецкага. Бо фактычна атрымліваецца, што гэты чалавек абараняе свой уласны космас, сваю уласную прастору камфортнага жыцця, якая была будавана менавіта за саветамі. То бок ён фактычна абараняе сам сябе. Свае ўласныя сістэмы каардынатаў, свае ўласныя каштоўнасці абараняе тую прастору, дзе яму зручна і камфортна. Я хочу пазначыць, што гэта насамрэч не мае нічога агульнага з рэальным разлікам з мінулым, з рэальным некай калькуляцыяй таго карыснага ці там шкоднага і гэтак далей, што сапраўды адбудавала вось тая самая савецкая імперыя, тая самая, можна сказаць, савецкая цывілізацыя. Вот. І мне падаецца, што хочу сказаць такую парадаксальную думку, што насамрэч здольнасць эфектыўна гандляваць мінулым ёсць, як на мяне, адзін з моцных сродкаў развітання з той самай залежнасцю ад тых самых спарахнелых стэрэатыпаў, шаблёнаў і гэтак далей. І ў гэтым пляне, калі мы кажам пра манетызацыю культурніцкага некага мінулага, ператварэнне яго ў комікс, ператваранне яго ў чарговы такі артэфакт на палічцы гэтага глобальнага супермаркету, як на мне, гэта і ёсць вельмі эфектыўная стратэгія. Я магу згадаць, як, напрыклад, эфектыўна гандлююць сваім савецкім мінулым у той самай Літве, дзе ёсць парк савецкага перыяду, так, недалёк ад Вільні, куды папросту звезлі ўсе гэтыя як бы помнікі. І яны ў неверагоднай колькасці сканцэнтраваныя на пэўнай абмежаванай прасторы, яны робяць неверагодна моцнае ўражанне. Можна ўзгадаць тое самае, як у Будапешце ёсць аналагічны парк, і ён па-за горадам таксама, і там такая пустое такое поле абсалютна, і вось там асобна стаяць вось гэтыя неверагодныя, такі странныя, відавочна такія, як бы такі, некія такі дзіўныя артефакты, таксама адбудаваныя за камуністычнай уладай. І вось, ведаеце, можна нічога не казаць пра тое, якая там была гэта ўлада. Дастаткова проста паглядзець на гэта ўсё, як бы ягоную спадчыну. І вось мне падаецца, правільная праца са спадчынай, яна будзе значна больш карысная за ўсе ідэалагічныя дыскусіі, некія публіцыстычныя некія тэксты і гэтак далей, і гэтак далей. Папросту адбываецца як бы рэструктурызацыя культурніцкай прасторы. І гэтыя рэчы, якія казаліся падставовымі, якія казаліся прынцыпова важнымі, яны атрымліваюцца мёртвымі. І вось калі яны ператвараюцца ў мёртвыя артэфакты, з якімі можна жыць проста, жыць на ўзроўні простага турысцкага, ці не ведаю там некага такога школьнага атракцыёну,
вось як на мяне гэта вельмі моцны поінт і гэта сур'ёзная перспектыва. Вось у нас якраз такога няма. Цікава, што па сутнасці нават у рамках савецкай дзяржавы таксама ствараліся ўсе гэтыя паркі, там паркі перамогі, паркі Горкага. Гэта было другое. Гэта была спроба як бы падтрымкі некай вось гэтага глобальнага імперскай міталогіі. Гэта фактычна былі ідэалагічныя праекты. А зараз нам патрэбны, як на мяне, менавіта не контрідэалагічныя, а постідэалагічныя праекты. У свой час, ведаеце, калі прыбіралі Леніных, быў такі момант, і, дарэчы, зараз таксама іх у адным месцы прыбіраюць, у другіх яны зноў вяртаюцца, як гэта ў Менскім трактарным заводзе, так? Ведаеце, у меня калега сказаў вельмі слушную рэч. А давайте яго не будем прыбіраць вось таго, што стаіць каля трактарнага завода. Давайте яго перенесем вось туды, у канец бульвара трактаразаводскага і пафарбуем ружовым колерам. Як на мне, гэта самы моцны і самы такі трапны крок. Не трэба прыбіраць, трэба рэміксаваць, перафарматаваць перадусім сваё стаўленне да гэтых рэчаў. Ну, дарэчы, вось вельмі цяжка адрозніць вось гэты момант. Мы ставім там, арганізуем там лінію Сталіна, і з аднаго боку так это выглядае, як быццам бы это такі парк забаўленні, на якім мы просто зарабляем на вось гэтых танках і на вось гэтым імі Сталіна. А з іншага боку, ці не з'яўляецца это спробай вось такого ідэалагічнага прысутнасці вось гэтага мінулага. Такім вельмі цяжка ў гэтым нейкім чынам адрозніць. Тут насамрэч я асаблівых цяжкасцей не бачу, як на мяне ўсё даволі проста. Штука ў тым, што гэта перадусім разлічана на расійскіх госцікаў, бо мне цяжка уявіць, каб хтосьці, напрыклад, з Нямецчыны там ці з Францыі прыйшоў захапленне ад таго, што там выстаўлена на гэтай лініі Сталіна, таго, як гэта зроблена. Гэта відавочны фейк, гэта відавочная пастановка, кажучы, у такіх тэрмінах, але трэба запытацца, на каго гэтая працаўка разлічана. І, натуральна, у мяне проста вельмі адказ. Па-першае, на ностальгічна арыентаваную частку беларускага грамадства, а па-другое, на гэтых самых расійскіх госцікаў, якія шыруюць з гэтымі налепкамі «Спасибо деду за победу» і гэтак далей, якія дагэтуль жывуць, з чаму мы пачыналі нашу размову, вось у той умоўнай савецкай еднасці, у той умоўнай імперскай некай прасторы, дзе у нас галоўная падзея – гэта 45-й год, галоўны вораг пажыццёва – гэта немцы, нармальнае стаўленне да рэчаіснасці – гэта вайна. І вот фактычна, вось гэты рэтра-атракцыён, ён, ведаеце, ён мусіць быць трохі ідыятычным, ён мусіць быць відавочна штучным, ён мусіць быць несапраўдным, бо ў гэтых атракцыёнаў няма мэты аднавіць гістарычную праўду. У гэтай атракцыёну ёсць мэта падтрымаць, скажем так, вось тую ідэалагічную непраўду, тую ідэалагічную казку, якая была адбудавана за саветамі. Як кожная казачная прастора, як у дзіцячым тэатры, напрыклад, ясна, што ўсё несапраўднае. Але гэта тое, што мы хочам любіць. І вось фактычна, ў дадзеным выпадку, гэта як бы спроба свядомага фейку, разлічаная на апантаных савецкім мінулым. Ну, цікава, у меня такая заўвага, я вось з цікавасцю прачытаў нейкі матэрыял там, здаецца, у мінулым годзе, адкуль з'явілася сама эта вось чорна-жоўтая георгіевская стужка. Пачыналася это менавіта як такая танная піар-акцыя, а давайте мы зробім там, вось просто будзем іх там бясплатна раздаваць, закупіліся там кіламетры гэтай... А зараз падаецца, што была заўсёды, што гэта і ёсць як бы знак перамогі. Але раптам, ну, вось не хочацца там засяроджваць там накіроўваць нашу размову ў той бок, яна спрацавала менавіта як ідэалагічная штука. Гэта, безумоўна, маніпуляцыя. І вось якраз трэба разумець цудоўна, што ў нашай сітуацыі культура аўтарытарная, гэта перадусім мастацтва маніпуляцыяў. І менавіта таму можна казаць не пра тое, ці добра, што яны ёсць, ці хацелася б, каб іх не было, і так далей, мы ад іх пазбавіцца не можам, гэта аб'ектыўная сітуацыя. Можна казаць пра іншае. Наколькі эфектыўныя гэтыя маніпуляцыі, наколькі яны спрацоўваюць, наколькі яны моцныя. І ў дадзеным выпадку я дакладна бачу, што ёсць вельмі такая, як на мяне, вытанчаная, вельмі такая адпрацаваная схема маніпулявання масавай свядомасцю з расійскага боку.
І няма фактычна аніякай контргульні, я нават не кажу пра свядомую падтрымку пад нейкую працу на другіх ралях з боку беларускага боку. То бок на ўзроўні дзяржаўнай палітыкі, на ўзроўні дзяржаўнай некай медыйнай, я не ведаю, ідэалагічнай, да якой заўгоднай палітыкі, мы ўсё адно апынуліся ў пэўнай сітуацыі канцэптуальнай пустэчы. Бо у нас сваёй казкі няма, а чужую лепей гуляюць іншыя. Чужая лепш у суседзяў. І тады фактычна гэтая самая лінія Сталіна атрымліваецца не аб'ектам нацыянальнай годнасці ці штосьці такое, а хутчэй танным дадаткам да расійскага праекту. Ну, вось, тут яшчэ такі момант уключаецца. Па сутнасці, сама гэта індустрыя гандлю нейкім мінулым, нейкімі сімваламі, яна, мне здаецца, добра працавала бы менавіта ва ўмовах, калі у нас развітая нейкая індустрыя ў прынцыпе ёсць. Вельмі цікавы матэрыял у беларускім журнале. Я прачытаў пра расійскага бізнесмена, які пачаў там вырашыў зрабіць турыстычны бізнес, там рабіць, гандляваць гэтай беларушчынай, на што ён скардзіцца, он кажа, сама не, он кажа, сама сістэма для бізнесу она зроблена такім чынам, што гандляваць невыгодна. І в выніку я вось якую выснову раблю. З прычыны того, што гандляваць невыгодна, яны раптам становяцца ўсе, ці не стануць менавіта гэтай все лініі Сталіна, музеі там Великай Отчыннай вайны, помнікі Леніна, менавіта з гэтых камерцыйных нейкіх праектаў ідэалагічнымі. Штука ў тым, што яны вымушаны, я бы сказаў, заставацца ідэалагічнымі. І ввогуле, стаўленне да гэтых помнікаў, яно мусіць заставацца ідэалагізаваным незалежна ад таго, з якога боку гэтыя меркаванні паходзяць і пад якім сцягам у дадзеным выпадку працуе эксперт там, ці папросту канкрэтны грамадзянін. Штука ў тым, што вы маеце рацыю, бо ў нас не адпрацаваны, у нас фактычна няма рыначных механізмаў культуры, яно фактычна не працуе ў сітуацыі канкурэнцыі, у сітуацыі глобальнага апгрэйду, у сітуацыі ўсё ж такі працы на розныя сегменты спажыўцоў, у сітуацыі годнай рэкламы і так далей. То бок усё тое, што адбудоўвае рынок, у тым ліку і моцныя плыні прыватнага капіталу, гэта ўсяго у нас няма. І атрымліваецца, што ў нас у гэтых усіх культурніцкіх артэфактах, ну фейкавыя ці не фейкавыя, яны можна спрачацца, зацікаўлены перадусім хто? Улада, палітычная альтэрнатыва, несістэмныя нейкія актывісты, у якіх няма ані грошаў, ані ўплыву, і калі пашчасці замежныя інвестары. То бок гэта ў любым выпадку нейкія знешнія інтэрвенцыі ў гэтую прастору культуры. А якія заўгодна знешнія інтэрвенцыі ёсць, як мы казалі, інструментам маніпулявання і прысябечвання. То бок фактычна вось у гэтай сітуацыі культура атрымліваецца няздольная адбудаваць сваё жыццё паводле сваіх унутраных законаў, яна вымушана падпарадкоўвацца і ісці на продаж да знешняга пакупніка. І ў дадзеным выпадку мы губляем самае карыснае. Мы губляем менавіта тое, што мусіць спрыяць развіццю нармальнай культуры. То бок нармальнай непасрэднай дыалог паміж грамадствам і культурніцкім асяродкам, крэатарамі. Паміж тымі культурніцкімі узорамі, якія паўстаюць у межах гэтых крэатыўных суполак, і шырокім колам аўдыторыі, якая у прынцыпе мусіць гэтыя ўсе прадукты спажываць, неяк на іх рэагаваць, карэктаваць, дарэчы, працу крэатараў. У нас, калі гэтага фідбэку няма, атрымліваецца, што ўсё адбываецца на верхняй паверсе. Самі сябе зрабілі, самі са сабой паспрачаліся, самі сябе распісалі, распіарылі, і ўсё. То бок ёсць вышэйшая прастора, некая такія эверэст сэнсаў, дзе штосьці адбываецца, шамбала, некая такія рухі нейкіх гэтых мітаў. І ёсць прастора паточнай свядомасці, ёсць той самы народ, які не ведае пра тое, што мы робім і як мы робім, і што ў яго ёсць. А ў яго ёсць рэха мінулага. Найпростшая рэха мінулага гэта лінія Сталіна. Найпростшая рэха мінулага гэта малако за 28 копеек савецкае, так? Найпростшая рэха мінулага гэта тое, што вось тады было прасцей, тады было зручней. І фактычна атрымліваецца, што мы гандлюем не моцнай імперскай таталітарнай казкай, а таннымі камфортнымі штучкамі з паза мінулага фактычна часоў. І атрымліваецца, дарэчы, вельмі смешная рэч. Калі мы спрабуем захвоціць замежнікаў, я маю на увазе еўрапейскіх, і так далей, атрымліваецца, што ў нас няма чым. Мы кажам, ага, лінія Сталіна. Нікада не цікава, не праходзіць. А што яшчэ? А рыцары? Рыцары таксама не эксклюзіў. Паедзьце, напрыклад, я не ведаю, у Празе, можна колькі заўгодна гэтых рэканструктораў пабачыць. У Польшы моцны рух, у Літве тое самае. Гэта не эксклюзіў. Што яшчэ? Ну, сярэднявечча, таксама не эксклюзіў.
Бо у нас, на жаль, не шмат засталося таго, што мы можам паказаць. Што яшчэ? Агратурызм? Можа быць, але гэта зноў жа пытанне да рыначных механізмаў, які, як мы казалі, у нас у занядбаным стане. Што застаецца? Гэтыя гляняныя свістулькі, як у апошнім гэтым відэароліку. З'ездзіла там японка там, ці кітаянка ў Беларусь, што прывезла? А вось пасвісціць. Ну да, да. І ўсё. Пасвісціш, а яны свісцяць, а ў нас грошаў няма. Мы переходим до другого блоку, где напоминаю, что тема нашей программы «Гандель советским минулым», и мы размовляем с культурологом Максимом Жбанковым. У меня такі заход, што, в прынцыпе, мы не в унікальнай становішчы знаходзімся. І, напрыклад, тая ж, там, не ведаю, Германія, яны марылі, ось яны аб'яднаюцца, ФРГ і ГДР, і ФРГ праглыне ГДР і не падавіцца. Але адбылося зусім не так. Дагэтуль іх проста цігаціць і ў эканамічным, і ў ідэйным змесце. Мы бачым там па выніках, напрыклад, выбара, да, за каго яны там галасуюць і гэтак далей, што вось гэтая остальжы, як яны называюць, гэтая ностальгія па ўсходу, у немцаў дагэтуль жыве. І, дарэчы, што цікава, яна жыве не толькі ва ўсходніх немцаў, яна ёсць і на заходніх землях, яны таксама вельмі шмат ностальгіруюць, вось там 60-70-е гады. Але пры ўсім тым, раптам я бачу, што вось гэты іх сімвалічны капітал, ён вельмі моцна, вельмі такімі глыбіннымі рэчамі пераварваецца і ў выніку атрымліваецца, напрыклад, калі казаць пра вашу профільную тэму кіно, ну да, жыццё і даследаванне Рандера, жыццё іншых, это шэдэўральны фільм. Это шэдэўральны фільм, дзе ёсць сур'ёзная роздум аб тым, што такое мінулае, якім чынам яно трансфармавалася. Была, дарэчы, вельмі моцная стужка пра вось гэтую суполку Баадер-Майнхоф, пра гэтую тэрарыстычную групу, дзе рабілася вельмі цікавая, вельмі спрэчна, дарэчы, выклікала безліч такіх дыскусіяў у Нямецчыне, спроба зразумець логіку таго, што рабілі гэтыя людзі. І ў пэўным сэнсе пазначыць, што былі сур'ёзныя аргументы менавіта дзеля таго, каб яны мелі прэтэнзіі да грамадства. Бо само грамадства не ідэальнае, і само грамадства сабе дазваляла, у тым ліку ў сістэме ўлады, шмат таго, супраць чаго варта было выказвацца і варта было штосьці рабіць. І вось гэта нелінейнасць, як бы стаўлення да мінулага, гэта вельмі карысна. Дарэчы, у жыцці іншых, тое, пра што вы казалі, таксама гэта нелінейнасць пазначаецца. Дзе галоўны пазітыўны герой гэта ціхарь, сакрэтны агент, так? Якім нечакана прачынаюцца нейкія зусім іншыя нечаканыя для яго думкі і каштоўнасці. Мы перад праграмай абмяркоўвалі там следы па вадзе, напрыклад, нашу стужку. Прэм'ерную стужку. Растлумачце, чаму у нас так не атрымоўваецца. Добрае пытанне. Я думаю, штука ў тым, што дзеля таго, каб адбудоўваліся нейкія сістэмы нейкіх іншых сэнсаў, увогуле нейкае пераасэнсаванне рэчаіснасці, з ёй трэба развітацца. Яе трэба зрабіць як бы аб'ектам для роздуму, рэфлексіі, магчыма, менавіта тады, калі ёсць дыстанцыя. Калі мы разумеем, што вось гэта ўжо не мы тады можам з гэтым больш-менш аб'ектыўна, сур'ёзна неяк разбірацца, аналізаваць і гэтак далей. Пытанне ў тым, што ў нас гэтага развітання дагэтуль не адбылося. То бок фактычна на ўзроўні культурнай палітыкі дзяржаўнай, я кажу перадусім пра дзяржаву, на ўзроўні адукацыйных нейкіх рэчаў, на ўзроўні нейкай такой уладнай рыторыкі і гэтак далей. Слухайце, праспект пераможцаў зрабілі, так, замест Машэрова. Я іду, бачу, как там это? Слава пераможцам, я думаю, прабачце, у нас які год? 45-й, 46-й? Нашы ў горадзе? Разумееце, адразу пачынаюцца нейкія гульні такога кшталту, што гэта ўсё зараз, гэта ўсё сёння, гэта ўсё тут. І вось калі гэта ўсё сёння, зараз і тут, калі гэта тое, у чым мы жывем, мы самі сабе адмаўляем у праве на тую рэфлексію, на некую дыстанцыю, на тое самае крытычнае стаўленне да таго, што было. Бо гэта якраз стужка следы на вадзе. Гэта, ведаеце, апяванне міліцыянтаў, Бог з ім. На замову МВД, там, 100 гадоў савецкай міліцыі, ўжо смешна, правда? Ці колькі там вось. Усё адно, гэта атрымліваецца штучна. Менавіта таму, што ў гэтай стужцы няма рэальнай болю, няма рэальнага канфлікту, няма рэальнага нейкіх асобаў. Ёсць што? Ёсць вось такія картонныя фігуркі, якія ўвасабляюць што? Падставовы ідэалагічны досвед. Першае, перамога гэта добра. Другое, перамаглі тыя, хто трэба. Трэцяе, усе тыя, хто не перамог, ворагі. І вось такая простая схема
яна дагэтуль працуе на ўсіх узроўнях вось гэтай дзяржаўнай культуры. А штука ў тым, што ў нас у дадзеным выпадку гэта што кіно? Гэта дзяржзамова. І вось незалежныя, дарэчы, стужкі, там штосьці трошкі іншае такое абуджаецца, напрыклад, вось гэтай абсалютна шызоідны, як на мне стужка Андрэя Курэйчыка «Партызан» фільм, глядзіце, там таксама тое самае ідэалагічнае смецце, тыя самыя там гэтыя вайскоўцы, тыя самыя эсэсманы і гэтак далей, там цудоўна была рэпліка «Свастіка вам к лицу». Вось гэта абсалютна шэдэўральны такі выраз, які пазначае і стаўленне рэжысэра да ўсяго гэтага, і ўзровень ягонага мыслення, прабачце. Бо фактычна атрымліваецца як? Што ў нас з мінулым разлікі простыя, две асноўныя функцыі. Гэта альбо апяванне, альбо анекдот. І вот Курэйчык робіць анекдот, але ж гэта таксама неправда. І гэта таксама пазначэнне залежнасці. Бо атрымліваецца, што калі ён здымае пра сучасную Беларусь, нічога, акрамя партызанства, ён прыдавіць не здольны. Вось гурт, брутта, партызанства, што яшчэ? Войцюшкевіч, вось, ну і бляндынка з Бярэсці. Усё. У меня возникает так само ассоциация, калі мы казалі про міліцыянтаў, ну вось взять «Крэпкі арэшак». Можна разглядзець гэта як там ёсць характар, там ёсць асоба, там ёсць рэальная чалавечая гісторыя. І таксама паліцэйскі, да якого мы ў выніку ставімся. Штатаўскі паліцыянт, прабачце, і наш гэта міліцыянт, гэта две вялікіх розніцы, правда? Бо у нас яны заўсёды працуюць у фармаце, як там это, государевы слух, правда? Гэта адна гісторыя. А ў Штатах казка пра паліцыянта зусім іншая. Мне казалі, што ў Нью-Йорку асноўная такая праца для ірландцаў гэта паліцыянты і пажарнікі. І за гэтым ёсць канкрэтная гісторыя, за гэтым ёсць канкрэтны сюжэт, за гэтым ёсць, так бы мовіць, свая чалавечая праўда. Бо гэта адчуванне асабістага абавязку, гэта адчуванне пэўнага грамадзянскага нейкай місіі, праўда? А запытайцеся ў нашага, я не ведаю, у амапаўца, якая ў цябе громадянская миссия. Он скажет, иди отсюда. Это в лепшем выпадку. А в горшем скажет, 113-й, я 17-й, непорядок на объекте. Разумеете? И весь диалог. То бок фактично, вось такі герой, як Брус Уиллис, вось у гэтым моцным арэшке, ён магчымы калі ёсць пэўная сістэма ўзаемнага даверу паміж структурамі, у тым ліку уладнымі і грамадзянскім нейкім супольнасцю, калі ёсць пэўная сістэма ўзаемнай сімпатыі. А тут атрымліваецца як? Вось у тых самых слядах на вадзе. Атрымліваецца так, што народ гэта альбо ахвяры, альбо здраднікі. А рацыю мае толькі міліцыя. Разумееце, таксама мапа свету. Ведаеце тут што крыўдна? Вось там 150 год таму вось нейкай такой глыбокай прапрацаванай амерыканскай ідэалогіі фактычна яшчэ не было. То бок была ідэя дзяржавы. Былі моцныя практыкі. Але на ўзроўні там мастацтва, на ўзроўні культуры, там все еўрапейскія нацыі насмяяліся з амерыканцаў, што ў них там нічога такого не было. Ну так, калі казалі амерыканец, адразу уяўлялі такога недарэку, такога агрэсіўнага, такога дурня, у лепшым выпадку заможнага агрэсіўнага дурня, правда? А зараз зусім другая гісторыя. І разумееце, такое адчуванне, што яны моцна ўклаліся, моцна папрацавалі ў них. Мы можам пайсці вось такім? Я думаю, гэта не пытанне бюджэту. Гэта не пытанне бюджэту, гэта пытанне рэпутацыі дзяржавы перадусім, у тым ліку і міжнароднай, і ўнутранай. Уся гісторыя найноўшая Злучаных Штатаў, прынамсі на працягу 20-го стагоддзя, гэта гісторыя вельмі моцных выпрабаванняў, сур'ёзных стратэгічных памылак на ўзроўні дзяржаўнага кіравання, вельмі моцных сацыяльнага супрацьстаяння, культуры нязгоды, актыўнай грамадзянскага супраціву таксама, некалькі войнаў, якія былі вельмі траўматычнымі для грамадскай свядомасці, некалькі эканамічных крызісаў і гэтак далей. То бок фактычна, глядзіце, зараз чым працуе той самы Галівуд? Гэта ў асноўным тыя самыя балевыя кропкі. Гэта В'етнам, гэта Вялікая дэпрэсія, гэта Другая сусветная, гэта 60-е, пачатак 70-х, часы найбольшай такой палітычна-сацыяльнай напругі, так? Гэта ўсё этапы, як кажуць, большого пуці, якія яны прайшлі, перажылі і, я бы сказаў, замацаваліся як нацыя. Мне здаецца, што нават Трамп стаў прэзідэнтам у нейкай ступені выпрацоўваючы вось гэты сімвалічны капітал. Так, бо фактычна за ім ёсць праўда вось такога простага хлопца. Это абсолютна бязглуздзіца. Вось ён кажа, давайте вяртаць заводы назад у Амерыку, у постіндустрыяльнай эканоміцы. Слухайце, калі б гэта казаў наш прэзідэнт,
Гэта была б нагода для травлаў, правда? Калі кажа амерыканскі прэзідэнт, у якога есть вельмі моцная сістэма як бы збалансаванага падзелу ўлады, адказнасці і гэтак далей, гэта можна разглядаць як простое тэатральнае шоу. Разумееце? Ось пытанне ў чым? Што той тэатр, ён, не скажу бескрыўдны, але ён не страшны па вялікаму рахунку, ну прынамсі для нас. Магчыма, для амерыканцаў выглядае інакш, так? А у нас сітуацыя іншая. Вось правёў прэзідэнт гэтую большой разговор с народом, так? І ўсе там разбіраюць па слуху, што ён там сказаў, і думаюць, аб чым ён падумаў, а не сказаў. Ці хацеў сказаць, да не здолеў, ці не здолеў, ці не хацеў, і гэтак далей, так? Пачынаецца, ўсё это разгортваецца ў фармат нейкай неверагоднай падзеі. І вось штука ў чым? Вось гэтая сітуацыя як бы моцнай лінейнай залежнасці ад вертыкалі ўлады, яна ў прынцыпе робіць немагчымым такого героя, як Брус Уілліс, і такого альтэрнатыўнага кандыдата, як Трамп. Бо фактычна тая прастора, яна не проста як бы у эканоміцы існуе як канкурэнтная, як бы канфліктная і шматузроўневая, так? Штука ў тым, што сама сістэма культурніцкіх герояў, яна не ёсць такім мёртвым іканастасам, як, напрыклад, у межах нашай дзяржаўнай культуры. Гэта тэрыторыя канфліктаў, тэрыторыя спрэчак, тэрыторыя змагання разнастайных плыняў і эстэтычных нейкіх стыляў і гэтак далей. То бок гэта заўсёды моцны сюжэт, гэта заўсёды перакрыжаванне нейкіх вельмі моцных эмоцыяў і розных светапоглядаў, то бок гэта жыццё. У нас гэтага няма. У нас дагэтуль ёсць лінейка вертыкаль палітычная, адпаведна вертыкалі як бы кантролю, як бы разліку і гэтак далей, і сінхронна вертыкаль культуры. Вертыкаль культуры яна па вызначэнню не можа быць свабоднай, канфліктнай, папросту цікавай. Фактычна наша культура дзяржаўная, яна тыражуе не незалежнасць, як у Штатах, а наадварот, татальную залежнасць і лаяльнасць да дзяржавы. Зусім іншая песня. І па сутнасці вось тая спадчына, якую мы атрымалі ад БССР, МАС, МТЗ і іншыя там бренды, якія па сутнасці, ну іх цяжка назваць у поўнай ступені брэндамі, але мы па сутнасці цяжка назваць жывымі ў поўнай. Але мы ад іх залежныя, і мы атрымліваецца вось па сутнасці менавіта з той прычыны, што дзяржава вось нейкім чынам, як з тым чамаданам без ручкі з імі носіцца, і мы па сутнасці да гэтага ўсяго прыкаваныя, прывязаныя. Не веду, вы кажаце мы. Я не адчуваю сябе прыкаваным да МТЗ там, ці да МАЗу. Слухайце, пра што мы кажам? Напэўна, не зусім той самы верс. Іншая справа, што калі, напрыклад, трапляеш у замежжа, так? Зноў жа, звычайнае пытанне, ты адкуль? Ты кажаш, Беларусь. Ноль рэакцыі, так? Вось, Лукашенко казаць не хочацца, так? І тады пачынаюцца нейкія іншыя гульні. Ну вось гэта вось паміж Расіяй і Польшай, так? Гэта вось там Домрачева, штосьці яшчэ, штосьці спрацоўвае, штосьці не, так? Вось. Я да таго, што вось і тут тое самае. Для расейца магчыма прасцей сказаць. Ну, беларус, ага, песняры МТЗ Лукашенко, так? Гэта як бы нормально, Чарнобыль. Так, можа быць, так? Вось. Ну, але ж гэта для расейца. Я да таго, што вось вы кажаце пра залежнасць, гэта залежнасць вельмі умоўная. Яна залежнасць, якая спрацоўвае для тых, хто існаваў у той самай прасторы, для каго гэта ўсе сюжэты вядомыя. А для большасці сусвету нічога не варта ні МТЗ, ні МАЗ, ні гэтак далей не варта перабольшваць. І таму паўстае пытанне. Вось мы зараз паўстаем для замежніку, як некая нацыя з пустой візітоўкай. Ведаеце, уявіце сабе вось гэты кавалачак паперкі, на ім нічога. Яны кажуць, а вы хто? Трэба на ім штосьці пісаць. Ну, краіна замкаў. Ага, што? Ага, краіна рыцараў. Што яшчэ? Ага, World of Tanks. Што яшчэ? Шагал, Сутін, не ведаю, Малевіч. Ну, окей, штосьці вось такое. Але штука ў том, што гэта ўсё ў адзіную карцінку не складаецца. І таму, калі здымаюць чарговы рэкламны ролік пра краіну, там атрымліваецца глобальны такі шалёны мікс. Усё адразу. Вось калі туды яшчэ далічыць, дадаць, скажем, Вольскага, партызанку, не ведаю, і што яшчэ, і дранікі, так? Вось гэта будзе абсалютна неверагодны, незразумелы камплект, бо агульнай гісторыі ў нас не праглядаецца, агульнай сказкі няма. З гэтага пункту гледжання яшчэ на праблему глянуць, вось Нобелеўская прэмія Алексеевич. У нейкай ступені яна вось цісне на гэтую тэму чырвонага чалавека, яна ў нейкай ступені... Спекуляцыя ў пэўным сэнсе, так? Так, і спекуляцыя на той самай тэме. Правільна, але там все больш складана. Бо калі паглядзець на тое, што рабіл Алексеевич, скажу адразу, што я не ёсць яе аматарам, для мяне гэта не надта як бы карысныя рэчы, але натуральна можа быць. Для мяне галоўнае тое, што яна спрабуе быць не адвакатам гэтага чырвонага чалавека. Яна хутчэй працуе як нейкі такі, прабачце за параўнанне, судовы эксперт, які задае пытанне, а што, а як?
Я не кажу паталаганатам, заўважце, так? Вось, ну так, я спрабую разабрацца, а чаму гэта вось так? А чаму так склалася? А што і як можа прамовіць нам вось гэтая вельмі дзіўная, траўматычная, як бы насамрэч такая пакоцаная і паюзаная свядомасць, супольная свядомасць. Гэта вельмі цікавы падыход, гэта вельмі сур'ёзная рэч. Іншая справа, што адказы мяне не пераконваюць. Але, атрымліваецца так, што вось мы кажам пра вось гэтую новую казку, якой у нас няма. Вось ёсць яшчэ казка пакрыўджанай нацыі. Ёсць яшчэ казка такога траўматычнай як бы калоніі некай правінцыі таталітарнай імперыі, так, як была казка чорнай дзюркі ў сэрцы Еўропы, так, вось да нядаўняга часу. Вось зараз паўстае вось такая траўматычная казка, і гэта таксама казка, гэта таксама хлусня. Бо прадаваць свае могілкі, прабачце, гэта немагчыма, гэта крыўда. Гэта горш за тое, каб як гандляваць наградамі. Бо, дарэчы, пра награды, ведаеце, у мяне у калегі была такая гісторыя. Бо у ягонага бацькі былі ўзнагароды ваенныя. І атрымалася так, што яны у 90 трапілі такую сітуацыю, што не было нічога, што жыць было проста няма на што. Ён пайшоў, ён прадаў гэтыя ардзены. Ведаеце, і ён лічыў, і дагэтуль лічыў, што зрабіў правільна. І ў мяне рука не падымецца штосьці сказаць насуперак. Бо ёсць вось тое самае, пра што мы пачыналі. Ёсць здольнасць по-рознаму жыць са сваімі казкамі, са сваімі легендамі, са сваім гераічным эпасам, са сваёй траўматычнай свядомасцю. Бо можна яе шанаваць, аднаўляць, рэпрадукаваць і пазначаць сваю татальную яе залежнасць, а можна, сыходзячы з наяўнай сітуацыі, з наяўных жыццёвых абставінаў, з наяўных сваіх жыццёвых прыярытэтаў, бо гэта мы зараз жывем сваё жыццё, не нашае памёрлае. Вось. Рабіць тое, што лічыш мэтазгодным. Цікава, мне натхніла это на такое параўнанне. Можа, не так важна, на чым менавіта зарабляем, але вельмі важна, куды мы гэты капітал інвестуем, укладваем. І я вось не адчуваю зараз тое, што тыя грошы, якія мы зарабляем на нашых трактарах і World of Tanks, яны інвестуюцца ў нашу будучыню. Ну, на трактарах мы даўно ўжо не зарабляем, скажем так, вось. А што тычыцца World of Tanks, слухайце, гэта пытанне не для нас. Бо, разумееце, калі б гэта было дзяржаўнае прадпрыемства, мы маглі б як бы падаткаплацільшчыкі спакойна сказаць: а вось у вас такія прыбыткі, а чаму яны не працуюць на краіну? Але калі гэта частнае прыватнае прадпрыемства, калі яны як бы працуюць у фармаце не лакальна, як бы беларускім, а фактычна міжнародным, яны маюць права разгортваць свой бізнес так, як лічаць мэтазгодным. Вы б яшчэ ў Міхалка запыталіся, куды ён свае як бы грошы, здабытыя падчас стадыённых часаў, чаму іх не ўкладае ў краіну? А ён укладае туды, куды лічыць мэтазгодным. Ён дапамагае, не ведаю, там некім дамам састарэлых ці гэтак далей. Гэта нармальная рэч, гэта прыватны бізнес і гэта прыватная дабрачыннасць. Вось калі мы не будзем больш пытацца, куды уклалі свае грошы уладары World of Tanks, вось тады, як мне падаецца, мы пачнем ставіцца да гэтай сітуацыі нармальна. Бо, ведаеце, гэта пытанне таксама савецкае. А вось гэтыя прадпрымальнікі, яны зарабляюць. Чаму яны нам не забяспечваюць годнае жыццё? А хто сказаў, што яны мусяць? Ну, прыватнасці, я больше з іншого боку. У мяне няма такого адчування, што вось у нас ёсць вялікая колькасць моладзі, да, і па сутнасці гэта вось тое, што Беларусь будзе там, не ведаю, заўтра, паслязаўтра. Яно ўжо ёсць, і гэта зусім іншая Беларусь. Я на яе гляджу, як іншапланетнік, і я разумею, што я шмат чаго не разумею. Вось учора у галерэю у Нескладовай зашлі мы з калегам у кавярню, ён паглядзеў сумна, кажа: божачкі, а ніводнага знаёмага твару. І генерацыя змянілася. Я кажу: так. Так, і вось мы адчуваем, што час мяняецца, калі мы разумеем, што для гэтай генерацыі мы не шмат чаго вартыя. Што ў іх сваё кіно, і яны, у іх свая рэчаіснасць, і ў ім ёсць зручна і больш за тое. Мы не можам іх упікаць за тое, што яны іншыя. Бо гэта праўда, так яны мусіць быць. Дзякуй Богу, што яны іншыя. Мне, можа, гэта і ёсць шанец. Ось там яны нейкім натуральным чынам зробяць сваю дыстанцыю ад таго, што... Яны робяць, но яна ў них абсалютна іншая. Бо дзеля нас, вось мы, дарэчы, нядаўна з Андрэем Кудзіненкам размаўлялі, тыя рэчы, якія для нас былі істотнымі, не ведаю, нейкая нацыянальная ідэя, нацыянальная ідэнтычнасць, нейкія лёсы краіны і гэтак далей. Ён кажа, ён працуе зараз з маладымі рэжысэрамі, я зараз таксама магу гэта бачыць, бо я працую са студэнтамі сваімі. Гэтыя ўсе сюжэты для іх ужо не надта істотныя. Для нас гэта была гераічная як бы сутнасць існавання, і жыццё было барацьбой за прынцыпы. А там ёсць іншыя сюжэты. Там няма
гэтай татальнай легенды, як мне падаецца, магу памыляцца, там хутчэй ёсць асабістыя стратэгіі. Вось глядзіце, вот зараз вось тая сітуацыя з курапатамі, так? Ось колькі там 5, 10, 20 асобаў. І ўжо кажуць, што ўзначальвае гэта ўсё 35-летні Дашкевіч. Так? А дзе найноўшыя, дзе маладыя? Дзе ўсе тыя 5000 лайкаў, як пісаў у сваім апошнім допісе Дашкевіч, якія нас упадабалі? А тут іншая сітуацыя. Вось для гэтай генерацыі, як мне падаецца, для новай, для 20гадовых, вось гэтай глобальнай мабілізацыі яны ўжо не цікавыя. Яны рэалізуюць сябе праз пэўную сістэму прыватных праектаў. І натуральна, бачанне краіны ў іх не аднастайнае, там, чырвона-зялёнае ці бел-чырвона-белае, яно мазаічнае, яно шматкаляровае. І ў гэтай рэчаіснасці простых адказаў няма. І адной на ўсіх агульнай казкі няма. І адных на ўсіх разлікаў з мінулым таксама няма, бо ў кожнага яны свае. І фактычна, ў дадзеным выпадку, мы губляем вось гэтую маналітнасць культурніцкай прасторы, і я страшэнна этому рады. Я думаю, што гэта правільна. Іншая справа, што мы адмаўляемся ў дадзеным выпадку ад барацьбы за прынцыпы. Мы адмаўляемся ад гэтай вялікай гісторыі. Мы супраць ворагаў і нашая справа правая. То бок, фактычна, вось гэтая сітуацыя вайны ідэалогіяў, вайны свядомасцяў, вайны культураў, яна нечакана робіцца неістотнай. Замест яе надыходзіць сітуацыя канкурэнцыі гіпермаркету. І пытанне ў тым, і гэта, напэўна, добрая навіна, што дзяржкультурніцкія прапановы ў гэтым гіпермаркеце фактычна не канкурэнтаздольныя. Якія высновы я могу зрабіць, вы зараз мяне паправіце, што, па-першае, тыя часы, якія настаюць, яны для нас нават у чымсьці больш складаныя или больш цікавыя у сувязі з новай генерацыяй? Іх цяжэй пралічваць, яны для нас незручныя, бо мы прывыклі жыць ўсё ж такі больш простай сістэме каардынатаў. А па-другое, што тычыцца канкрэтна гэтага сімвалічнага савецкага капіталу, які ў нас ёсць, то нават няма сэнсу неяк моцна укладвацца ў уявную барацьбу з ім ці штось яшчэ. Трэба выбіраць Ленінаў, трэба іх перафарбоўваць у ружовы колер. Бо у той якраз новай сітуацыі, якая можа з'явіцца, ўсё непатрэбнае, неналежнае, яно памрэ само сабой. Больш таго, яно ўжо памерла. Мне падаецца, што мы якраз, зноў жа, як мы казалі на пачатку размовы, мы, змагаючыся з гэтымі помнікамі, мы іх робім жывымі. Мы пазначаем іх істотнасць. Да божачкі мае. Ось як у Вільні стаяў гэты мост з этими зялёнымі жаўнерамі савецкімі, хай бы сабе стаяў. Я б яшчэ і ў кветачкі размаляваў бы іх, гэта ўсё было б нормально. Не пачынаецца меркаванне, варта перабіраць іх, гэтак далей. Не трэба. Само памрэ. Рабіць сваё і не заганяцца чужымі. Добра, я думаю, што напамінаю, што ідэя нашай праграмы якраз не ў тым, каб нейкія адказы канкрэтна і вычарпальна даць, а вось менавіта ў такім сціплым фармаце. І я думаю, што за 35 минут мы з вами на дзіва абмеркавалі вельмі вялікі пласт пытанняў. Спадзяюся на тое, і хочацца верыць, што насамрэч для ўсіх, хто нас глядзіць, каму цікава было, гэта ўся праца мыслення, праца самастойнага мыслення толькі пачынаецца з кожным нашым словам, а не завяршаецца імі. Наш цикл праграм пра савецкае мінулае яшчэ працягнецца. Наступным тыднем сачыце за нашымі відэа, якія ў нас там з'яўляюцца на канале. Дзякуй вялікі, Максім, за размову. Да пабачэння. Всяго найлепшага.